Battlefield 6. Гульня, якая яшчэ да свайго рэлізу нарабіла столькі шуму, што нават распрацоўшчыкі Call of Duty пайшлі на саступкі перад сваімі гульцамі. Гульня, якая абагнала Call of Duty па продажах у 2025 годзе. Гульня, якая высмейвала Call of Duty ў сваёй рэкламнай кампаніі. І гульня, якая страціла 90% свайго онлайну. Мяне ўсё яшчэ клічуць Джэксон, і тры прычыны, за якіх, на маю думку, гэта адбылося, мы сёння і разбярэм. Першапачаткова я хацеў зрабіць гэта відэа раней, але, на жаль, у гэты момант сышоў з жыцця Вінс Зампелла. І самі разумееце, казаць нешта дрэннае ў гэты момант было б няправільна. Таму пра Сэв Зампелле, но мы пойдзем па парадку ад менш важных праблем да найсур'ёзных. Першае. Новая сістэма модуляў зброі. Дадаць сістэму ачкоў для модуляў і абмежаваць агульную колькасць ачкоў для зброі на 160 як ідэя выдатная. Але рэалізацыя... Глядзім, у нас ёсць модулі, якімі зусім не карыстаюцца, бо іх кошт занадта вялікі пры мінімальным дадатным уплыве на зброю. Мы атрымліваем такую сітуацыю. На некаторай зброі, для якой гэта асабліва неабходна, каб усталяваць павялічаны магазин, табе трэба прыбраць практычна ўсе модулі. А у некаторых выпадках на зброю, якой абсалютна не трэба гэтае павелічэнне, кошты гэтага модуля па-ранейшу высокі, за чаго губляецца сэнс у існаванні гэтага модуля. Таксама у нас ёсць модулі куль, якія, акрамя снайперскіх вінтовак, больш нідзе асоба ролі не гуляюць. Тыпу, так, ёсць кулі, якія павялічваюць шкоду ў галаву або запульваюць аднаўленне ХП праціўніка. Але, па-першае, яны каштуюць занадта шмат. Па-другое, гэтыя кулі вельмі сітуатыўныя, якія дапамогуць цябе хіба што на 1 з 500 кілоў. Другое. Портал і досвед за яго. Распрацоўшчыкі Battlefield проста неверагодна павялічылі функцыянал порталу. Цяпер ты не проста можаш ствараць свае рэжымы на сайце з паўзункоў ХП, шкоды і спаўнрэйту. Цяпер ты літаральна можаш будаваць свае ўласныя мапы для Battlefield 6 і напісаць уласны код, стварыўшы унікальны рэжым. І ўсім гэтым, як раней, ты можаш падзяліцца. Здавалася б, выдатны інструмент для творчасці, такі сабе Roblox для дарослых. Але EA не былі б EA, калі б не пакінулі абмежаванне атрымання досведу для ўсіх портал мап і рэжымаў. Адзіны варыянт, калі ты можаш атрымліваць поўны досвед, гэта калі ты наогул нічога не зменіш з даступных пресетаў рэжымаў, но пра кастамныя мапы можаш і зусім забыцца. Досвед для зброі, для профілю, для падэлпасу, для ўсяго цалкам адсутнічае на мапах, якія хоць часткова змененыя або былі цалкам зроблены з нуля. Рэжымы аналагічна. Але кожны тыдзень у Battlefield 6 на галоўнай старонцы адлюстроўваюцца мапы супольнасці, пагуляўшы ў якія ты не атрымаеш досвед зноў. То бок, распрацоўшчыкі самі прасоўваюць мапы і рэжымы супольнасці, але нават не дазваляюць атрымліваць досвед за гульню на гэтых мапах або рэжымах. І што самае смешнае, увага! Нават рэжымы, створаныя ад самой каманды распрацоўшчыкаў Battlefield 6, не даюць досвед. Трэцяе. Прагрэсія. Гэта самая жудасная рэч у Battlefield 6. Магчыма, самая жудасная прагрэсія сярод усіх Battlefield. Шмат хто чакаў, калі замест прагрэсіі па кілах, хедшотах і іншых заданнях для адкрыцця модуляў прыйдзе сістэма досведу. І вось яна прыйшла. Але
настолькі жудасная, што дайшоўшы да 20-го ўзроўню на зброі, ты зразумееш адно: табе неабходна працаваць, а не гуляць у гульню, каб адкрыць усе модулі. І гэта пры тым, што распрацоўшчыкі ўжо паскаралі прагрэсію. А на рэлізе яна была куды горш. Гэта жах. Для разумення, за 260 гадзін гульні я ўпершыню, каб зафільмаваць хайлайты для гэтага відэа, пагуляў за карабінамі. І не таму, што я не хацеў іх паспрабаваць раней, таму што я прапампоўваў астатнюю зброю, каб хоць нешта з модуляў навесіць для паляпшэння зброі. І вы прама зараз можаце паставіць гэтае відэа на паўзу і пачытаць водгукі ў тым. Самая папулярная праблема – гэта прагрэсія. Вось для мяне стаў прыкладам добрай прагрэсіі зброі Call of Duty. Ну, то бок, я не той чалавек, што фанацее ад гэтай серыі гульняў, таму што я спрабаваў усяго 2 сучасныя часткі серыі, але прагрэсія ў Call of Duty проста выдатнейшая. Ты можаш за дзесятак добрых гульняў, якія доўжацца хутчэй, чым у Battlefield, гэта факт, цалкам прапампаваць зброю. Цалкам. Астатняе гэта камуфляжы. Што мы маем у выніку? Базавая гульня нядрэнная. Гэта не ўзровень Battlefield 3, 4 ці Bad Company, але яна мае нядрэнную базу. Проста трэба падправіць тое, з чым зараз ёсць праблемы. А ўсе гэтыя праблемы названыя накладваюцца адна на адну. З-за чаго ўспрыманне гульні і жаданне ў яе вяртацца падае. Мы маем тое, што пры такой сістэме прагрэсіі ніхто, асабліва пачаткоўцы, не бачыць сэнсу гуляць у Portal, бо досвед там не даюць. А зброю трэба прапампоўваць, бо гэта шутер. І менавіта таму Battlefield 6 настолькі сталі папулярныя фермы досведу. Асабліва на рэлізе было проста немагчыма стварыць сервер, бо ўсё было забіта гэтымі фермамі. А часткай зброі людзі да гэтага часу не карыстаюцца, і не таму, што яны аддаюць перавагу якому-небудзь пэўнаму класу, а проста не могуць да яго дабрацца. Цяпер ты проста вырашаеш, а што мне варта прапампоўваць, а да чаго можна не дакранацца. І ў гэтым відэа мы зачапілі толькі тыя праблемы, якія ёсць у гульні на базе задуманых механік. Бо калі мы пачнем казаць аб непатрэбнасці батл-раялю Battlefield, адсутнасці Levolution, а не проста разбуральнасці, а той разбуральнасці, што мяняе цалкам або нейкі участак мапы, з-за чаго геймплей на іх мяняецца. Увогуле, вось такое выйшло відэа, пішы ў каментарах, калі я ў чымсьці не меў рацыю, або напішы, чаго б ты хацеў выправіць у Battlefield 6. Ну, усім дзякуй за прагляд, усім удачы, усім пакуль. Мы маем тое, што пры такой сістэме прагрэсіі ніхто, асабліва пачаткоўцы, не бачыць сэнсу гуляць у Portal, бо досвед там не даюць, а зброю трэба Мы маем тое, што пры такой сістэме прагрэсіі ніхто, асабліва пачаткоўцы, не бачыць сэнсу гуляць у Portal, бо досвед там не даюць, а зброю трэба прапампоўваць. Бо калі мы пачнем казаць аб непатрэбнасці батл-раялю Battlefield, а тут... Бо калі мы пачнем казаць аб непатрэбнасці Battlefield у Што, бляха? Непатрэбнасці Battlefield у батл-раялю моцна. Бо калі мы пачнем казаць аб непатрэбнасці батл-раялю Battlefield, адсутнасці... Бо калі мы пачнем казаць аб непатрэбнасці батл-раялю Battlefield, адсутнасці... Бляха, што за халера? Бо калі мы пачнем казаць аб непатрэбнасці батл-раялю Battlefield, адсутнасці... Чаму, бляха, не магу я? Адсутнасці. Бо калі мы пачнем казаць аб непатрэбнасці батл-раялю Battlefield, адсутнасць... Што за халера? Ну, усім удачы за... Усім удачы за прагляд. Што за халера?